Такі забруджены водны фільтр для жыхароў галеўскіх шматпавярховак даўно стаў рэчаіснасцю. Прычына густога іржавага налёту на зменным ачышчальным картрыджы – наяўнасць жалеза ў вадаправоднай вадзе, якое ў разы перавышае норму. Давно здесь живете? Лет 5. Была такая вода все время. Фильтры как часто приходится менять? На месяц, на 2 хватает. Да перанасычанай жалезам вады ў Заполлі і Галева з часам дадаліся праблемы з яе падачай, аж да поўнага спынення ў летнія часы пік. Адбылося так з-за істотнага прыросту абанентаў у гаспадароў тутэйшых прыватных падворкаў. Сітуацыя, у якой гадамі былі вымушаны выжываць тысячы жыхароў 2 прыгарадных населеных пунктаў, не задавальняла ні саміх карыстальнікаў вадаправода, ні мясцовую жыллёва-камунальную гаспадарку, ні ўлады. В 2014 году Полесье гидроводхоз, наш институт, провел исследование, то есть количество воды для потребления данного населенного пункта. И, значит, она составила 87,6 метров кубических в час. Как вы слышали ранее, я сказал, что на сегодняшний день станция может пропустить через себя только 16 метров кубических в час. Поэтому в 2015 году наш Брестский облисполком, координационный технический совет, принял решение о расширении данного водозабора. Распрацавана ў 2017 годзе праектна-каштарысная дакументацыя вызначыла кошт змен – амаль 2 мільёны рублёў. Праз 2 гады было пацверджана пагадненне аб займе Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця. Адбылося гэта ў межах рэалізацыі праекта па павышэнні эфектыўнасці і якасці камунальных паслуг. В августе месяце 2020 года, значит, был выбран подрядчик СК Техинвест. Значит, и вот 16 сентября уже приступили к работам. Праект прадугледжвае істотнае пашырэнне існуючага вадазабора, будаўніцтва артызіянскай свідравіны, магутнасць якой у 2 разы большая за існуючую зараз. Акрамя таго, будуць узведзены станцыя абезжалезвання агульнай ёмістасцю 550 кубометров и насосная станция. Выполняются работы по прокладке наружных сетей канализации, водоснабжения, автоматизации и устройства сборного железобетонного резервуара. Предстоит выполнить работы по бурению скважины 212 метров глубиной и реконструкции еще одной скважины 35 метров. Рэалізацыя праекта павінна завяршыцца ў лютым наступнага года. Па словах камунальнікаў, яна цалкам вырашыць праблему якасці вады і эфектыўнасці аказання паслуг, нават з улікам перспектыўнага прыросту насельніцтва. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».